Добрый вечар, вітаю Вілдайв. У нас сёння персона 3 Reload, вы уже знаёмы з гэтай гульнёй, я шмат гэта ўжо распавядаў. Мы знаходзімся даволі глыбока ў гульні, 74 гадзіны зараз, да халеры часу. Яна ідзе дзесьці да свайго канца, але з амаль не больш пытанняў за тое, як мы пачыналі гульню. Хоць і мы даведаліся ўжо шмат і ўжо шмат знаёмых механік, але на аснове гэтага мы быццам бы як у другую частку гэтай гульні гуляем. Што ў нас сёння? У нас план такі. Мы зараз знаходзімся ў тартары. Гэта ён, уваход у яго. Мы прабіваем пакрыху, нам трэба выратаваць 2 людзей. Зараз, калі я не блытаю. Дабраліся да 166-га паверха. Мы яшчэ нават не дабраліся да рэгіёна, дзе гэтых людзей ратаваць трэба, таму будзем падымацца яшчэ вышэй, і хутчэй за ўсё мы закранем новы рэгіён зараз, мы дзесьці блізка да яго мяжы. Вось, калі мы перабіраемся ў новы рэгіён, там выратуем 2 людзей і адразу ідзем з тартару і будзем глядзець, што будзе адбывацца ў поўню. Поўня праз 4 дні, не тое, каб далёка. Калі паспеем, будзем глядзець, як будзем паспяваць, бо тартар можа расцягвацца ў часе. Мы паспрабуем выратаваць гэтых 2 людзей. Ідзем, чакаем поўні і будзем спрабаваць глядзець увогуле, што будзе. Бо раней, я зараз магу ўжо, в прынцыпе, пачынаць. Раней у поўні з'яўляліся вялікія босы, гэта былі асноўныя босы гульні. Мы перамаглі 12 з іх, што зрабіла ўсё толькі горш. Насамрэч, мы не ведалі, мы думалі, што мы робім нешта карыснае. Ну, усе, што не. Так, это мы ўсё ўжо сабралі тут. Можам ісці яшчэ вышэй. Мы думалі, што мы робім карысна, атрымалася, што не. І вось гэтыя босы, замест босаў альбо прыйдзе новы бос, альбо што, невядома. І ў гэтым увесь зараз асноўны сакрэт гульні, бо яна зрабіла перапынак і рэальна нас пазбавіла нейкай вядомасці таго, што адбываецца. Святло па ўсім. Таму як мага бодра спрабуем прабіцца праз зноў жа рэгіёны, збіраючы рэчы, падмацоўваючыся, і будзем назіраць, як будзе атрымлівацца. Рамаро, калі ласка, не памірай. Тэургія ёсць, а ў яго масавая тэургія аднаго ворага. Вітаю, ваўчара, Золон Біджор'я адразу атрымлівае 1000. Добра. Правила Золон Біджор'я, я не ведаю, распавядаў, не распавядаў. Я гуляў у... як жа яна... Dreamfall, The Longest Journey. Я не гуляў першую частку The Longest Journey. Давайте, для тых, хто не ведае. Ёсць серыя гулін The Longest Journey, але яна нават пазбавіла... У яе няма нармальнай назвы нават. То бок, першая частка называецца The Longest Journey, другая частка называецца Dreamfall The Longest Journey, там третья, як яна лічыцца, там Dreamfall просто называецца, Dreamfall Chapters. Я зараз, можа, прапусціў нейкую частку нават. Так, іх 3 было. Не, мне падаецца, я зараз усё пералічыў нормально. Вось. The Longest Journey я так і не пагуляў. Яны крыху паміж сабой звязаныя, але гэта такая вельмі цікавая рэч увогуле з гэтай серыі. Вось, даволі прыкалдэсна. Мне спадабалася другая частка, мне спадабаліся Chapters, і вось The Longest Journey, з якой павінна ўсё было па гісторыі пачынацца, я не змог запусціць, у мяне былі праблемы. Вось, раней. Зараз я не спрабаваў, трэба будзе паспрабаваць яшчэ. Я пагуляў у першую частку, калі даведалася пра трэцюю. Я гуляў у другую частку. Вітаю, Рэгана. Я гуляў у другую частку, калі толькі яна... Ну, я не ведаў нават, што перад гэтым ёсць папярэдняя частка, то бок я лічыў, што гэта асабістая гульня. І гуляў амаль на выхадзе, то бок даволі даўно. О, блін, я зараз палічыў ворага. Ось. Я пагуляў яе амаль на выхадзе, там трошкі з затрымкай невялічкай. Зараз крыху цішэй ўсё яшчэ зраблю. Для мяне занадта громко.
Голосная гуня. Прыгожай тургі. Дык вось. Я прайшоў другую частку, мне спадабалася, але у дзесьці ў сярэдзіне другой часткі у мяне яно спачатку былі адчуванні, быццам бы у гульні павінна была быць папярэдняя частка. Вось было трошки такое адчуванне. І потым я дакладна зразумеў, што яно і павінна быць. Это ўсім ворагам, давайте на нагу. Бо просто пошла спасылка на галоўную гераіню першай часткі. І вось это такі, яны звязаныя, там была першая частка. Потому что, нигде не сказано было, что яна по типу другая частка, напрыклад, не написана. Гульня сама не гаворыць про гэта. І гэта не вельмі патрэбна, і можна спакойна праходзіць другая, трэцяя, і толькі ў пэўны момант будзе пытанне по типу, апынулася, што ўсё ж таки там ёсць нейкая сувязь. Ау. У нас мінус карману. Як ён разышоўся. Ау. У нас літаральна... Нас зараз вынесуць, так? У нас няма каманды. Капец, гэта быў проста моцны вораг. Так. Ну давайте тургіі скончваць ворага. Але разумеем, усё здароўе згубілі на ім. Просто моцны вораг трапіў на паверсе. Яму пашанцавала, ён на слабае месцы давіў в нашай камандзе. Так. Пашкоджанні падвышаюцца гекатанхерес. Мне падаецца... Уже ёсць у меня. Добра. Блин, я нечто не подумал, треба было аркану брать. Ну и ладно. Это... фигня. Можно под отсылками. Вось. Але я папярэджваю адразу для тых, хто вырашыць пагуляць у залонг з Зорняй, яму будзе цікава, то другая, калі вам не спадабаецца галоўная гераіня другой часткі самага пачатку, по тыпу самому пачатку гульні, чам я разумею, калі яна вам не спадабаецца, гэта так гэта і павінна так быць. Усё ў парадку. Яна яшчэ там як пашанцуе, яна можа трапіць ва ўдалы альбо неўдалы ваш настрой, а потым яна становіцца ўсё больш, по тыпу рост на працягу гісторыі персонаж эмацыйна расце. Гэта прыкалдасна, люблю такое. Так, я жадаў палячыцца магчымасцямі сваімі, не магчымасцямі, давайте прадметамі, якіх у мяне да халеры. І шліфанём яшчэ гэта магчымасцю. Ось. Добра. Асабісты ёсць вось тут у нас куфар. Екаціна заўважыла. Можа зараз ворагаў мае сэнс біць, бо... Альбо не, ўсё ж таки трэба іх скіпаць. Зараз будзем хутчэй за ўсё спрабаваць проста скіпаць ворагаў, таму што яны не тое, каб нам вельмі моцныя. Мы яшчэ не ведаем слабасцю. Па ўсім ветрам. Яшчэ з такого навін не навін, сёння паспрабаваў паглядзець офіс серыял амерыканскі, не брытанскі. Я шмат пра яго чуў, але ніколі сам не глядзеў. Мне стало цікава просто, скажем так, у аснове сваёй паглядзець, аб чым гаворка-то. І калі вы глядзелі, вельмі дзіўнае адчуванне выкідае асабістасці. Я пакуль не только шмат паглядзеў, толькі там пару серый. Але у мяне пытанне есть да серыяла.
Офіс топ. Вось гэта я і чую. І яшчэ звычайна дадаюць усё акрамя першага сезона. Звычайна на гэтым і пачынаецца, когда вас вітаю. Ось. Таму што неяк першыя 3 серыі цяжка ідуць у мяне, цяжка. То бок, это складана. Для тых, хто не глядзеў, то складана. Мне першаму няма пытанняў. А зараз ужо не здымаць? Да не ведаю, мне неяк, ведаеце, у каго былі дрэнныя босы на працы, тыя зразумеюць. Ну просто, у каго былі дрэнныя босы на працы, я не ведаю, мне былі, як гэта складана глядзець. Просто я за першыя 3 серыі быў толькі... Не, ладно. У першай серыі быў адзін удалы жарт. Адзін удалы жарт. Гэта з гэтым самым... з стэплерам у жыле. І там на ангельскам... Там жарт по тыпу... Пасля таго, як хлопца, які павінны ў тым, што запіхнулі ў жыле гэты стэплер, ён такі, я прызнаюся, вы бачыце, вы мяне, калі ласка, I'm your biggest flan. І flan гэта такая на аснове жыле, карацей, невялічкі кейк. Вось, і вось гэты жарт мяне трошки прабіла, калі ўбачыў стэплер у жыле, і потым добрая дабіўка. Так што вось гэта было весела. Я пачала з Parks and Recreation. А што гэта такое? Гэта серыял такі? У першым сезоне так, гэта 3-я серыя, я літаральна апошні паглядзеў. Яна яшчэ норм. На ёй хоць штосьці пачалося. Ну, па тыпу... Там яшчэ другая серыя? Ну, магчыма. Карацей, так, на ёй яшчэ хоць штосьці. Яна... не, трэцяя гэта пра гэты. Пра план медычны, калі набіралі. Мокументарі? Ага, окей. Добра. Я не бачу. Я нават не чуў, прапусціў. Я таму і офіс пажадаў паглядзець, таму што размовы ёсць, а я без кантэкста. Я не разумею жартаў. А ўжо серыял уже даволі такі, уже час прайшоў нормально. Там просто, скажем так, для адукаванасці. Ось, і чаму моя праблема, што мне было асабістасці першай серыі, я разумею, што пілоты звычайна горш, чым астатнія, але было вельмі слаба. Што мне вядома, то бок я нават не гледзячы серыяла, я ведаў пра тое, што першы сезон серыяла ён поўнасцю спрабуе капіраваць арыгінал брытанскі офіс. І серыял амаль закрылі на першым сезоне, ну, офіс амерыканскі, таму што ён быў у вельмі дрэнным стане, не амаль правальны, ну, у праглядах, і ніхто яго не глядзеў. Вось, і яны вырашылі змяніць стратэгію. Яны зрабілі больш персонажы, больш чалавечымі, скажем так. Менш проста, ну, такімі непрыемнымі. Вось, і з гэтага і пачалося. То бок, пасля гэтага ён набраў папулярнасці і пачаліся прагляды, пакуль яны не змянілі формулу. Вось, і таму мне было... То бок, я ведаю, што першы сезон павінны быць горш, таму што вось я ведаю гэты факт. Вось. Калі зайшло, добра. Просто што, блин, гэта чысты крынж, трэба яго полюбіць. Я люблю крынжовыя серыялы, мне падабаецца IT Crowd, напрыклад. Мне хутчэй, можа, б'е гэта самы босс не ў тыя кропкі, скажем так. Ну, вось іх босс. Літаральна ён мяне проста бесіць.
Ось у Брытаніі шмат серыялаў, якія чысты крынж, яны арыентаваны, каб табе было неёмка, каб гэта было максімальна упората. Вось, але ж не ведаю, вось чамусьці можа яшчэ з-за таго, што ён амерыканскі. Ну ведаеце, нешта па тыпу у брытанскі крынж мне трошкі прасцей. Можа ў гэтым справа. Так, не падыдзе мне нічога з гэтых элементаў. Тургі ў мяне на ўсё, на аднаго ворага. Усе фізічна атакі павялічваюцца. Войскі 1670 падобна да офіса. Я глядзеў Анч Мурэна 1670 просто улюбённая херня. Калі не глядзелі, паглядзіце, калі ласка. Серыял 1670 гэта год, пра які і ён гэта не гістарычная не халеры камедыя, гэта сучасная камедыя. Ты што ж ты будзеш рабіць? Чым яго прабіць? Ага, яны адбіваюць. Што, якія слабасці? Толькі лёд? А ты у нас маланка. Давайте оракул няхай вылечыць нас. Гістарычна так, яна, ну, нават зусім яна не аб гісторыі. Але ж Мурэна, там я просто, блин, это, ведаеце, як апісваць камедыю чалавеку, які не глядзеў, няма сэнсу. Паглядзіце першую серыю 1670. Калі заходзіць, то там серыял у такім стылі, ён не вельмі доўгі, а таксама я ж лічу гэта плюсам, можа працяг будзе. Вось, але на гэтым этапе пакуль што вось, што ёсць. Я не праблю не калерыі. Так. Пачынаем тады са льда. Дзе у нас есть? Вось ты ледзяны. Маланкі у нас няма ні ў кого. Дзеюсь у нас адразу маланка і лёд. Хоць у кагосьці. Не. Не бачу. Ну, давайте, добра. Тут пробіваць. Той, хто іграў Біла з Last of Us. Окей. Ну, уже я з-за того, што мне назву нічога не гаварыць, я дома, я і офіс-то пропусціў, што мне ні халера не разбіраюся. У мяне ёсць яшчэ ідэя па тыпу для сябе, зноў жа, для адукацыі, скажем так, якой-небудзь паглядзець Стартрека сезон. Можа, ну, не сезона, якой там, тыпу, Enterprise, рознай версіі Enterprise нейкую. Можа, самую знакамітую нейкую, папулярную. Вось, такая думка была. Ці буду я глядзець? Хутчэй паглядзім. Я не той, каб часта гляджу серыялы. Гэта яшчэ, я скажу, просто невядома, потому што я сам не упэўнены. Давай так дамовімся. Калі... блин, у меня ёсць яшчэ адзін серыял, які я не даглядзеў. Парэкамендавалі мне ў чаце анімешнай. 19-10 эпізодаў паглядзеў з 25, і ўсё ніяк не магу даглядзець апошнія 4, там 5. Ось, не глядзячы на то, што ён вельмі круты. Гэта я той чалавек, у якога хапае цярпення прайсці персону, і пры гэтым фрэйрэн? Не. Гэта самае. Як ён? Нешта лета. Зараз Summer Time Rendering па-ангельску. Пра, скажем так, дзень сурка адначасова і такой, ну, пробую без спойлераў, карацей, дзень сурка. У гэтым стылі серыял. Пры гэтым ламаючы правіла дня сурка, калі гэта мае сэнс. То бок, дзень сурка — гэта паўтарэнне аднаго і таго ж дня. І размова, скажем так,
пра персанажа ў гэтай сітуацыі, што ён робіць, як ён існуе. Што гэта у нас за паверх такі, які просто з тэлепортам і лезецца ўверх. Дзівосна як. Ну добра, пайшлі ўверх. І у ім ламаецца трохі канцэпцыя. Звычайна гэта па тыпу спробы распавесці пра чалавека, які апынуўся ў гэтым кальцэ часовым. І пра яго адносіны, скажем так, з іншымі людзьмі альбо з іншымі сітуацыямі, альбо вырашэнне нейкай загадкі, нейкай таямніцы. Ось, але тут адначасова таямніца, адначасова касмічныя сілы па тыпу у мяне вось першую серыю я паглядзеў, у мяне вельмі задачу 3 цел паглядзеў, перад гэтым літаральна у мяне такой, блин, ачмуран, дзень сурка і задача 3 цел, але толькі па пачатку серыяла. Вось. І потым яшчэ ламаюцца правілы, то бок правілы гэтай петлі яны больш складаныя, чым проста па тыпу дзень паўтараецца. Дзень не паўтараецца, нет. Ён ускладняецца. То бок кожная петля адрозніваецца ад папярэдняй. І там ідзе гульня на папярэджанне паміж петлямі. Гэта вось пачынаецца проста жесть там, заруба. І мне, гледзячы на тое, што мне супер цікава, я ўсё яшчэ хоць даглядзеў. А у сэнсе, аж Evil Dive. Просто, ну, я зараз літаральна, ну, для мяне выглядае так, што ўжо ніякіх паваротаў нечаканых не будзе. Ну, па тыпу яна выйшла напрамую, і ўжо персанажы просто бойка паміж персанажамі ідзе, не ідзе нейкай, вось, па тыпу... Усё раз... Правіла гульні ўжо вядома, і таму падаецца, што выглядае так, што ўжо далей пытанняў не будзе. Не, у мяне ёсць пытанне, там ёсць невялічкая таямніца з тым, чаму ўсё пачалося, вось гэта асноўнае пытанне ў мяне. Усё яшчэ. Я да канца не разумею гэтага моманта. У астатнім усё ў парадку. Так, тэургіі ці... Давайте тэургіі пацнем. І зараз агульная атака іх даб'ем. Усе серыял не праглядзеш. Так, але зноў жа, я не тое, каб глядач. Па тыпу, мне... Я колькі заўгодна магу сядзець у JRPG. Ну як, не колькі заўгодна, вы бачыце, не, нават у мяне ёсць межы. Але я гатовы па тыпу сядзець у гульне якой 100 гадзін і перажыву без праблем. А вось пасядзець, паглядзець, мне толькі на фон уключаць, то бок я літаральна так і гляджу, звычайна, ўсё. І калі ў мяне шмат працы, мне гэта перашкаджае, таму я нават перастаю глядзець спецыяльна, каб мне не перашкаджала. Там ёсць маленькае пытанне, то і плюс, калі там такія серыялы такую не цікава глядзець, ужо ведае, што адбываецца. Так. Я, каб зразумець, я звычайна не пераглядаю, ну, не бывае у меня такого, што я вось возьму і перагляджу што-небудзь, просто потому что... Не, невялічкія выпадкі, так, класікі нейкай ужо нешта цемры, давайте я паспрабую. Зонка жорная атрымлівае 2500, дзякую вялікі. І алёрцы ў мяне гучаць... Блин, чаму я спрабую прабіць не тым элементам? Спадзяюся, з алёртамі з гукам усё ў парадку. Учора былі праблемы. Так, трэба вызваліць нейкія... Вось гэты. Пад'ём. Ось, звычайна не пераглядаю. Адзіны фільм, які я пераглядзеў па тыпу... Ну, добра, не адзіны, але вось апошняе, што я пераглядаў шмат разоў, каб зразумець, як гэта працуе, іменно што з таго, што яно складана для паразумення. Я Tenet, довод, пераглядаў шмат разоў. Ну, па тыпу, 5. Першы раз паглядзеў, уразіўся, другі раз пераглядзеў уважліва, і потым раза яшчэ 3-4, можа 5, пераматываў. Па тыпу, тыя моманты, якія я да канца не зразумеў, каб зразумець парадак. Таму што складаны фільм.
Вось, складаны фільм для разумення, але ачмурэнным. Мне ўсё спадабалася. Я калі склаў, я кожны раз пераглядаю, я зразумеў, як кавалкі пазла разам аб'ядноўваюцца. Гэта круто, што нават мелкія рэчы, якія думаў, што яны не прадуманыя, там ёсць праблемы, апынулася, што не, ўсё складваецца ў нармальны пазл. Так, яка назва чытаецца так, імёны у людзей. Так, там шмат чаго прадумана. Ну, то бок фільм літаральна прадуман у сваёй, ён прытрымліваецца сваёй ідэі ад пачатку да канца, і гэта круто. Само па сабе. Я ждаў палячыцца прадметам. Мне патрэбна трошечки здароўя, калі ласка, вось гэтым лайфстоунам. Дзякуй вялікі. Мы, хутчэй за ўсё, зараз будзем у наступны рэгіён пераходзіць. Не, яшчэ адзін босс, добра. На зомбі-джорыне яшчэ 500. У нас, мне падаецца, на гэтым тыдні будзе бойка за першае месца. Зноў. Я думаў, там Гаррі Поттер дакладна ўжо выходзіць, таму што ўжо і так занадта там на ім. Так. Ну, давайте сразу пачнем з Тембрана, теоргії усіх наших. Так. Вы бачыце, у меня з галавы вылецела, хто прапушываў Гаррі Поттера. Я дакладна памятаю, я дакладна не памятаю, хто гэта рабіў. У мяне просто не записывается, хто дакладна. У мяне записана толькі агульная колькасць поінтаў, і я думаў, ужо можа дадаць такую магчымасць сабе, каб сачыць, хто што прапушвае, каб ведаць. Ну вось, але не, гэтага я не рабіў. О, ён яшчэ блокуе святло. Добра, што мы можам? Святло цемры не працуюць. Яшчэ іншыя варыянты. Давайте лёд можа на яго. Есть у нас гости? Калі ласка. Вось ты. Погнали. Резистент, да халера. Маланкі ў яго няма. Спробуем атруці, можа атрымаецца. Узнавайцесь, хто. Я зараз, блин. Ён яшчэ і прабахаўся. Можа зараз не на стріме просто чалавек. Бо я не памятаю, даволі даўно не прапушывалі. Там крышачку яго прапушыць Гаррі Поттера. Йокамас? Окей, добра. Добра. Яго просто трошки даўно на стрымах не было. Ну, ён прыходзіць і пазней, звычайна, в апошнім часам я не ведаю чаму. Так, маланка мы не спрабавалі, давайте. Маланкі не слабые, а засталіся агонь. Ну, огонь придется головным героем пробивать. Коли я покинул себе огонь, покинул. Есть у меня один. О, критом. Не, крыласка, не забивай нас усіх, да? Ау. Так, добро. Поднимаем. І ён можа... Так. Ці магу я нешта прапанаваць? Па тыпу падлячыць хаця бы на сваіх, альбо... Вось, бафы зняць. Він менш біў нас. Я думаю, яшчэ фізічна так пробуем з гэтым. Не трапіла.
У нас не паспрабавана только літаральна одна атака, і мне просто шкада маны на ратову, але мне падаецца, там нічога такого не будзе. О, зараз пашанцавала, зараз будзе крыт. Цудоўна. О, ён падняў крыты, а гэта для нас даволі дрэнна. Трэба яго скончваць. Лепей хутчэй яго забіць, чым ён пачне сваімі картамі біць, бо ў яго нейкі вельмі высокая верагоднасць карта у этого ворага. Я спецыяльна б'ю фізічнымі атакамі, бо няма чым яго прабіваць, і лепей проста фізічна і спадзявацца на крыт. І гэта спрацавала. Высокая электрычная ў аднаго ворага. Ну, давайте вось слабую больше заменім. Тут зноў жа па ўсім і агнём паляпшаем. Так, есть дзверы манат. Хутчэй за ўсё я магу іх адчыніць. Таму што ў мяне ёсць картка падыходзячая. І ўжо стаміўся трохі карамараў. Трохі, яшчэ можна яго пратрымаць некаторы час, можам пражыць. Так, мана. Давайте кармару пакуль будем трымаць. Мы яшчэ можам пазмагацца з бягучым составам. Мы выкарысталі картку Таро вежа. І вораг вежа быў... Это ж картка Таро даволі старая. Дзіўна, я думаў, што гэта літаральна апошнія боссы самыя за дзвярыма манат, але не. Нейкая старая халера выкарыстоўваецца. Так, аналіз яшчэ недасяжны для нас. Паспрабуем. Святло. Калі яго цемра не прабіла, тады і святло хутчэй не будзе. Давайте адразу маланку. Не бярэм. І ветер таксама не. О, я могу выкарыстаць яе таургію. Так, статусы наклаў. Ці ёсць у мяне чым зняць іх? Статусаў аракула у нас усё яшчэ няма. Это ўсё херня. Налячэнне. Мне бы на сняцце эфектаў. Вось гэта можа... Не, гэта пад'ём. Добра. Всё фигня. Ну, добра. Давайте уже шукаць элементы тады. Оу. Яны самі сябе пасабіваюць зараз. Ау. Так, трэба шукаць нечым здымаць статусы, гэта ён нас пазабівае так. Хоць аднаму чалавеку, добра, не ўсім. Ён наклаў. Што зрабіў босс
Ён зараз наклаў на сябе шчыт, які адлюстроўвае, альбо ў яго адразу была такая магчымасць адлюстроўваць усе фізічныя атакі абратно ў нас. І ён заставіў наклаў статус ярасці на ўсіх персонажаў, акрамя аднаго галоўнага, так, ну, просто пратрымаўся наш галоўны персонаж. Такім чынам яны зараз атакуюць яго, таму што гэта тое, што ты робіш у ярасці. І самі сябе забіваюць. Што ж такое зрабіць-то? Магу я статус? Не. Так усё дрэнна. Мы тут зараз і скончымся. Так, зараз яны забіў самого сябе. Калі ён зараз проста ўдала атакуе нашага... О, іх зараз галоўны герой тут таксама. Глядзіце. На гэтым мы скончваемся. Так, зараз мы ведаем пра гэта. Так, пробуем ту же самую бойку. Я думаю, мы можем просто спробовать. Так, вирус. Давайте попробуем, может на его некоторые статусы працуют. Так. На статус не наклался, але это вон то, что потребно. Они адлюстровали. Я думаю зараз знять... Где там было? Здоровье, здоровье, здоровье. А я шукаю нечто, что будет сдавать статусы. Вось. Ось это подойдет. Я здыму з Юкары, бо яна може подлячить усіх. Крапка зараз самого себе заб'є. І вось яна яшчэ жывая, добра. Падымае саюзніка з поўным здароўем. Няхай будзе Карамару. Поўны аналіз, калі ласка. Слабасцяў няма, гэта будзе вельмі складаная бойка. Так. Мне трэба падняць яшчэ саюзніка. Ці ёсць нейкі яшчэ тое, што будзе здымаць з нас такое. Ну, добра. Не бачу такіх варыянтаў. Было бы добра, калі б хаця бы лідар не меў магчымасці апынуцца ў ярасці. Гэта бы нас выратавала. Пробуем усё яшчэ прабіць гэтым вірусам, бо калі вораг пачне атрымліваць атакі за тое, што проста ходзіць, это будет неблага. Ось на Е наклал статус. Добра. Мы нічога з гэтым рабіць насамрэч не можам. Магічныя атакі блакуе. І вось яна сама сябе забівае. Добра, працягваем падымаць. Наша тактыка будзе праз тое, што той, хто сам забіўся, таго і падымаем. Манны сажыры да халеры, але хоць штосьці. Я ўсё спадзяюся на атруту. Вось, наклалі атруту, добра. І да халеры пашкоджанняў яму. Вельмі неўдала. Праблема яшчэ ў тым, што моя каманда зараз бягучая, яна трошки больш пра фізічныя пашкоджанні, трошки больш.
Зараз думаю. Вечные атаки нам не трымаюцца. Огонь так само. Насамрэч нічога нам не дапаможа зараз. Добре, што з одной атаки сам себе не забіваю. Так. Добра, самае асноўнае пашкоджанне наносіць ён сам сабе, калі атруту атрымлівае. Гэта варыянт, каб вырашыць гэта. Палячыць. Давайте-ка палечым. Ёсць на ўсіх у мяне лячэнне, не? Ага, полностью одному. Ну давайте, камусьці усім кіну. Карамару знік статус. Треба забіць ворога як мага хутчэй. Амаль атрымалася. Цудоўна. Уф. Так, у нас уже есть куцалкааталь. Полепшим яго. Алера. Что у нас? Па мані ў кармару дрэнна, а здароўю таксама ва ўсіх увогуле дрэнна. Мне былі пратыты, якія здароўе ўсім дае. Так. Усім. Ось так. Нормально. Подлечыліся. Зэканомім ману трошки. Карамару можа няхай з'есць нейкі шпінат, бо нам яшчэ прабіцца праз гэтых прыйдзецца абаронцаў тут. Вось шпінат. Дзесьці так. Трымай, юкары. І давайте яшчэ паглядзім, што є нейкі новы лук. Як вам добры? Ух. Ага, добра. Спадзяюся, гэта не будзе фізічны босс. Sunless Sky, яшчэ 500. Вітаю, Nine Ravens. У мяне было пытанне да цябе, Nine Ravens. Калі ты робіш гульню, то ці не жадаеш ты яе пастрыміць свой працэс яе стварэння? Я разумею, што гэта можа быць незручна ў асабістасці, пакуль вучышся там альбо нешта такое, але было цікава. Можа табе такі варыянт для цябе будзе цікавым. Чаму адзін слабы? Дзівосна. Так, гэта слабы, добра. А гэта будзе тады Святлана слабы, па такой логіцы. Спрабуем. Калі я маю рацыю, а я маю рацыю. Адзін з іх слабы да святла, другі да цемры. Так, атрымалася. Не халерую іх здароўя. Для іх гэта жарт увогуле. Ну, у нас удалы сетап. У нас хлопец, які б'е магіяй, святлом, і сабака, які б'е цемрай. Адзінае, што маны можа ў кармару нашмат не хапіць. Не разлічваў, што ён будзе асноўным актарам. Цяжка стрыміць, калі скачаш з праграмы ў праграму кожна некалькі секунд. Плюс так, зараз яно ў асноўным не праца над гульнёй, а вучоба.
Вучоба, я лічу, таксама можа быць цікава да назірання. Вось. Таму што, ну, не патрэбна табе быць спецыялістам у гэтым. Воду акенак тут ужо паскладаней. Па тыпу, самае пытанне тэхнічнае. Я калі падумаў табе прапанаваць, я думаў канкрэтна над фізічнай, ну, тэхнічнай праблемай гэтага. Бо стрыміць увесь экран няма жадання звычайна, ну па тыпу мало ли якія тэхнічныя праблемы, там трэба прадумаць нейкі гэты момант. А пакідаць па тыпу толькі одно акно, калі ты скочыш літаральна па ўсім акенцам. Можа гэта было зручна бы калі два маніторы, я не ведаю, ці у цябе два іх ці не, хутчэй не, я так разумею. А тыпу у цябе адзін манітор, які ты ўсё скідваеш для стрымінга, і манітор, на якім ты, ну, падрыхтоўваеш, калі табе не ёсць нешта, што закінуць. Ты драйвал, я зноў застрыміў. Ноут і дадатковы манітор працуюць, я на працы так і выкарыстоўваю. Ноутбук просто падключаны яшчэ дадаткова да манітора. Ось. Разумею, што зноў жа мае прапановы могуць не накладацца, і ты поўнасцю падтрымліваю, калі ты не жадаеш гэтага рабіць, бо я разумею пра складанасці. Я просто так запітчыць табе ідэю, калі табе такое цікава. Так, і на нас увогуле не можа нічога зрабіць. Давайте хоць ветрам такую пагляджу. Зноў жа працягваем нашу гэту атаку. Цемру ідзе на аднаго. Перадаем атаку, і святло ідзе на другого. Насамрэч, калі дайду да нейкай канкрэтнай стадыі, буду спрабаваць стрыміць, бо такі цікава было б. Я думаю, што стадыя першага прататыпа ўжо добра. Ну, па тыпу, калі ў цябе няма нават артоў, нічога, у цябе просто па тыпу пару строчак на экране, і у цябе ёсць нейкі план таго, што ты збіраешся зрабіць. Ну, па тыпу, сёння я буду рабіць вось гэта. І гэта ўжо можна па тыпу стрыміць. Прычым ты не абавязкова павінен стрыміць увесь вечар, напрыклад. Ты можаш пастрыміць па тыпу гадзінку і потым яшчэ гадзінку сядзець рабіць. Альбо сядзець гадзінку рабіць, і потым каб падтрымаць яшчэ свой працэс яшчэ далей. Бо ў мяне неяк, я просто размаўляю, не слухай мяне. Ось. Разважанне на тэму, скажем так. Так. А ці можам мы... Давайте тэургіі праб'ем. Ён жа слабы яшчэ да гэтага. Вітаю, Якамас. Добра, што не кактус. Так што усё ў парадку. Пыталі, размова ў той момант шла пра гэта самае, пра Гаррі Поттера на PlayStation. Гэта ж ты працоўваў яго наперад, так? У асноўным наадварот, артовую графікі шмат, тэхнічна толькі вывучаю. Ну, у чым моцна, тым і карыстаю. Заўсёды прасцей рабіць тое, што ўжо ведаеш, як рабіць, правільна? Так што ніякай праблемы не бачу. То, што у тебя будзе перавагу больше ў арты, гэта плюс, я лічу. Недрэнна. Так, я перадам атаку Кену. І ён сюды святлом. Можна было за Кена... Эй, я пераблытаў бакі? Блин, я пераблытаў бакі. Халера, яны зараз паходзяць упершыню. Так, што я магу? Давайте аракулу ўсё ж таки выкарыстаю. Калі пашанцуе, яна дасць нам маны. На жаль, гэтага не адбылося. Вось кармара паходзіць. І ў кармара скончылася мана. Лера. Ну нічога, большую частку мы ўжо зрабілі.
Ах, не халеры. Так, мы можем... Это ён слабы до святла. Давайте... Так. Калі атрымаецца, то мы заб'ем аднаго, і другого ўжо будем просто скончваць тым, што ёсць. Ты не адзіны, так. І было цікава, хто яшчэ у нас размова шла па тыпу, хто прасоўваў, бо літаральна, падаецца, другі тыдзень крыху не дацягвае да перамогі. Вось, таму гэтае пытанне паднялося. І зараз мы цемры яшчэ даб'ем. Ну, гэта ну, гэта не паўнавартасны босы такія. У дзіверых мананты ёсць больш моцныя ворагі, чым звычайна на мой узровень разлічаны. І іх тут два, і першы нас вынес. Якія? Хайван. Не ведаю, хто ты такі, але ідзі да мяне. Нагарая тебе заменим. Очень моцная персона. Пошли тут. Я ну яшчэ глыбей пойдзе. Мне падаецца, гэта першая, у якой 3 босса будзе, не? Такого нешта не памятаю, каб раней было. Так, мемуары номер 6. Прыйшоў час. Заўтра прынц ратавання будзе народжаны. Salvation. Не, гэта... Salvation я вообще неправильно перакладаю. Я павінен пакінуць свой... My pen and pencil and document. Ён пакіне свой документ тут, у кафедральным саборы, якое стане зямлёй бясконцасці, калі эфект ценяў дасягнуць свайго піка. Ні халера не зразумела, але я так разумею, што... Слухайце, зараз у мяне ёсць думка. Можа... Не халера не разумею. Тартар існаваў да стварэння лабараторыі. Хоць мы і лічылі, што... Спачатку мы лічылі, што Тартар быў створаны выбухам лабараторыі, але... Не. Нешта іншае адбылося. І што дакладна мы не ўпэўнены. Навошта тады... Быццам бы... Я зараз проста ў разважаннях. Калі гэта, можа яны чалавек, які збіраўся выкарыстаць гэтае месца, можа ён збіраўся зрабіць тартар па тыпу распаўсюдзіць на ўвесь сусвет, як бы аднавіць сусвет такім чынам і выкарыстоўваць месцы і вось гэтыя ўзроўні як прататыпы для наступнага сусвета, нешта такое. Я адзінае зараз продзяўбаўся, карамару не даў маны. Зараз за яго просто прадмет нейкі з'ем. Нейкі моцныя. Давайте. 50 маны падыдзе пакуль што на бэку. Дебафы. Увогуле блок на святло. Окей. Теургія па ўсім, давайте. Я пакуль не разумею, што гэты вораг робіць увогуле. Unreal, я скажу, без бэкграунда, без проблем. Ну, по типу, я просто не рекомендую. Но Unreal, нават калі бы калі бы шутер рабіў, то у тебе быў выбор не засталося. Альбо Unity, альбо Unreal, і лепей ўжо Unreal тады браць. Але для тваіх мэтаў гэта было б, па-першае, гэта было б занадта шмат рэчаў патрэбна рабіць. Ну, по типу, на Unreal можна адразу атрымаць прыгожую графіку, але зноў жа. Ну, крацей так, ты правильно абраў. Я хотел падтрымаць твою ідэю.
Бо калі ты займаешься просто вывучэннем движка, большасць якіх магчымасцяў якога не зусім для тваіх мэтаў, гэта просто можа чувацца, ну, таким крокам назад. Ты вучыш нешта, ніяк не набліжаешся да сваёй мэты. Давайте здоровье трошки подлечимся. Пачынаем сканаваць іх, бо гэта будзе складана з імі. Ніякіх слабасцяў. Ніякіх слабасцяў. У чым прыкалдэс? Можа яны падрыхтоўваюцца пад элементы, якімі я іх атакую. Можна працягваць яго маланкай біць. Ветер не працуе на рыцара, таму ў яе будзем біць у адну, у гэтую статую. Там не толькі, як я разумеў, квест галаломка, там яшчэ будуць мышы-паукі. Я ўсё правильно разумеў, так? Кайфуеш? Мне падаецца для... Боже, атака. Павінна быць ачмурэнным. Мне нават кампутер не пацяг бы гэты рухавік. Мае тады ўвогуле, ну, відавочна. Не, ўсё правильно робіш. Мне падаецца, ты на правільным шляху ўсё. Так, і... Зараз оборону своему дадим, головному герою, бо коли він помре, ми усе автоматом проигрываем. Кайфуй. Что мы можем зробить? С физичными атаками сподеваться на крыт? Давайте так и будем робить. О, блин, я забыл себе полечиться. Крамара, у тебя нема лечения? Не, нема. Вирусом може своим гэтым отруту накинуть. Не наклался. Главное, каб головного героя не забили. Ось, першае лячэнне хоць якое. Не вельмі ўдала, бо лечым мы літаральна ўсіх, а нам толькі галоўному герою патрэбна было. Дадзім яшчэ галоўнаму герою трошки аднавіць ману, бо у яго ёсць рэгенерацыя маны зараз невялічкая. Але гэта ўжо штосьці. Быць цябе такім... Я можа без розніцы ўсё. Давайте яшчэ маны паправім. І святло таксама не туды, і агонь на яго ім похер. Полечимося просто. Потягиваем физичным атакам, просто спадзяемся на крыты, бо гэта кабзда. О, першы крыт. Шансавала. Зараз можа і праблем його нормально. І гэта ўсё? Блин, нам яшчэ нормально так яго тады клупаць. Калі яшчэ один крыт не трапіць. Во. Ёсць.
Так, о, карточки. Больше предметов. И social линки. Больше предметов, нехай вот так пробуем. Что у нас по часу? По часу яшчэ нормально. Я не думаю, что мы поспеем яшчэ паглядзець, што будзе адбывацца ў поўню, бо тартары яна такая рэч, яна можа расцягвацца ў часе. І мы яшчэ нам нормально так. Я не думаю, что карацей так, что мы не поспеем. У сэнсе, што у нас до поўні засталось 4 дні і ўжо выглядае ніяк не варыянт. Мы паглядзім поўню. О, пераход у новую локацыю. Цікава, што будзе за кафедральным саборам, хутчэй за ўсё зараз дызайн зменіцца. І тут павінна быць яшчэ адна нататка. Зараз дакумент нумар 7. Яны распавялі нам усё. Гэты праект чысцейшае зло. Але ў нас ёсць адзіная надзея. Моц кантраляваць адну з ценяў, нарадзіўшуюся ўнутры. Это можа быць нашым выратаваннем. Тень, якая нарадзілася ўнутры, гэта вось запіскі з лабараторыі. Хутчэй за ўсё запіскі таты Юкары, вось этой дзяўчынкі, якая тут лукам зараз стаіць. Хутчэй за ўсё гэта яго запісы. Яны прыдумалі, як спыніць усё гэта. Ім патрэбны быў выбух у лабараторыі. Тень, якая нарадзілася ўнутры. Дзе яна тады? І якім чынам яна змагла зрабіць так, каб цені ўсе раскідала па сусвету? Гэта ж яна зрабіла гэтая цень, зрабіў выбух. Воу! Зараз будзе... Я чакаў паверх дзіўны, але не настолькі ж. Зараз яшчэ тень гэтая вялікая... Тень гэтай вялікі, за якім трэба будзе бегчы. Ау, маім вачам не вельмі прыемна. Зараз дыска проста ЛСД. Зараз, калі атрымаецца, дагонім тень. Это вось так будуць выглядаць наступныя 10 да халеры паверхаў. Зараз, калі правильно здагадаемся, то мы атрымаем узнагароды з цені. 50 на 50, направо альбо налево. Просто паперепсі, ну трошечки будзе зараз такі. І гэта надоўга яшчэ. Это не па тыпу адзін паверх. Мы знайшлі яе, добра. Зараз вялікая узнагарода будзе за гэта. Зноў нам спатрэбіцца мана у Карамару, на жаль. Яго б замяніць зараз ужо. Добрае пашкоджанне. Анализ яшчэ не можем правесці. Мы можем паспрабаваць лёд, як звычайна. Ну, у пятай частцы таксама было одно месца даволі кіслотнае, але гэта занадта ўжо.
Ау. А ці ёсць тут рэжым, калі ласка, без нейкі спрашчаючай назірання за гэтым? Так, я зараз не змогу гэта ў любым выпадку зрабіць. Давайте яшчэ праскануем. Няма ў яго нейкіх слабасцяў. Добра, што там за ўзнагарода? Ачмурэнна, да халеры ўсяго. Так, давайте... Уф. Яшчэ і круціцца ўсё. Давайте паглядзім, ці магу я знізіць графіку, каб гэта было лягчэй проста глядзець. Якасць, давайте самую нізкую поставім. Мне падаецца, яшчэ горш стала. І мне падаецца, FPS упаў. Што за халера, як такое магчыма? Я толькі знізіў графіку. Пачакайце-ка, я можа яшчэ... фреймрэйт ліміт зніжае. Не, ніяк не адрозніваецца. Візуальна тая ж халера. Так, высокая графіка, і давайте трошки, я не ведаю, чаму тут 120 FPS. Не подвысить. Увесь паверх ужо абгледжаны. Блин, які ж... Яна так і гаворыць, гэта лідаральна персанажы, распрацоўшчыкі ведалі, што яны робяць. Пука зараз каментуе, што глядзець на гэтае месца балюча. Ёсць нейкае значэнне пад кожным паттернам, не ведаю. Я не ведаю, кому... О, блин, яны яшчэ першыя паходзяць. Будет репорт, отправим к Карамару отпочивать. Так, Іван самого найніжейшого уровня зараз. Мы с собой, як амулет, носим с собой персону яшчэ з ніжніх паверхаў 22 уровня Сёгун Кот. Ён у нас талісман команды. Не, нехай Кура застанецца з намі зараз. Нам патрэбна дапамога. Так. Этой паверхі ўсё роўна трэба было бы даследаваць. Яны яшчэ неяк пабудаваны зараз. О, телепорт. Отправляем Карамару. Яшчэ такім чынам паглядзім на самі телепорты. О, вітаю. Запытам у нас мы зрабілі адзін. Грошкі за гэта атрымалі.
Апошні, у яе літаральна ёсць квест на апошні стары дакумент, то на канцы гэта апошняя лакацыя павінна быць. Ну вось гэта кіслотная, яна апошняя ў тартары, хутчэй за ўсё. Так, змяняем каманду. Карамару адпачываць. Джунпэй зараз недасяжны. У нас Акихика можна ўзяць. Альбо не, Акихика і так маланку мае. Давайте Міцуру возьмем. Насамрэч, калі была б магчымасць, я бы Джунпэя ўзяў, просто паспрабаваць новую яго магчымасці. О так, пайшлі. Давайте паглядзім яшчэ, як выглядае гэты паверх. У мяне няма новага тэлепорта на новым рэгіёне, такога стабільнага тэлепорта. Гэта часовы, які час ад часу з'яўляецца на паверхах. Добра. Я бы просто паглядзеў бы, як выглядае. Кожны персонаж зараз каментуе, што ім таксама непрыемна і паттерны напружваюць іх. Распрацоўшчыкі такія, блин, это добрая ідэя, давайте зробім так, каб гуляць у нашу гульню было непрыемна. О, 52 ўзровень, не халера тут рэзка пад'ём. Давайте замяняць пакрыху нашыя старыя тады. Якога ўзроўня гэтая персона будзе? Старыя яны рэзка скокнулі амаль на 10 узроўняў. Ну добра, не на 10 узроўняў. Але ўсё роўна высока. Там яшчэ моцны цень. Я бы шукаў. Ці жадаю я? Ці жадаю я прабіваць зараз дзверы манат, калі мне трэба узнагароды і досвед. Не, давайте по поверху пойдем просто далее. Добро. Так, у яго фізічны рэзісты ёсць. Давайте пошукаем, что у яго. Знайшлі адразу же. Ветер. Удало. Нягледзячы на тое, што гэта моцны вораг і яны могуць быць даволі небяспечнымі. З-за таго, што мы ведаем яго слабасць, мы яго можам проста разнесці. Шчэнт. Так не говорите мне, что он зараз всех забье. Ау. Так, ці теургії йде його добивати. Давайте теургії доб'ємо, щоб не було сумніву.
Take a breather. Shadows detected. Які цікаві картки. Ось я тут додаткову карту ще брати мені подобається. Leader, Kirija Senpai is in trouble. She needs help. Так, полечиться. Давайте уже за кленами. Нормально, подойдем. Is that treasure? Десять сярод гэтых коридораў ёсць два чалавекі, якіх нам трэба выратаваць. Hope we don't Яны run будуць into нашим any зараз creeps. прыярытэтам, і я б выйшаў з гэтай лакацыі як мага хутчэй. Is that treasure? Цікава, як гэта выглядала у арыгінале. А тыпу тут жа яшчэ шмат дэталяў дадана, якіх не было раней. Hey, there's a treasure chest. Але я б літаральна для гэтага месца дадаў бы яшчэ рэжым для неэпілептыкаў. There it is. Ну, у сэнсе для эпілептыкаў. Просто для людзей. Па тыпу, мы зразумелі ваш поінт, калі ласка, гэта складана ўжо вытрымліваць. That shadow looks Так, моцныя цені паўсюль. Две не пайшоў. A shadow. Усё, ідзем уверх. Looks Также я нічого не пропустив, нічого не пропустив. Тільки з тенями я не змагався. О, чоловік. Один з двох. There's no room for carelessness. Stay alert. We caught the initiative. They don't seem very strong. Hold still. This should be a good test of our strength. Come, don't get careless. Добре, вирубили. The enemy І скончуємо. Калі будзе зараз один чалавек і 10 пабліжу другі, гэта будзе ідэальна. Таму што трымаць гэта... Ой, мне вочки стаміліся амаль адразу. Мабыць, мусіць быць папярэджанне, што ў гэту гульню не варта гуляць людзям, якіх былі эпілептычныя прыпадкі. Там ёсць такое папярэджанне. nice. That went well. Я думаю, што такое дадатковае папярэджанне павінна быць перад пачаткам гэтай часткі гульні. The one souvenir Такі you па тыпу, absolutely ну have вось to вы have. зараз дабраліся так Next высока, step, Tsuhashi. ведаеце, зараз будзе... Калі вам дагэтуль не было дрэнна, зараз What's будзе. the plan? Жесть нейкая. Я разумею, што яны жадалі нешта перадаць гэтым, але ратуйце мае вочы, калі ласка. Be a good test of your strength. But don't get careless. This should be a good test of your strength. Нават калі гэта добра распавядае гісторыю, хоць выратуйце тых, каму складана. Don't dodge it. I don't know their weaknesses yet. Can you test something else? I'm ready. I'll show you. Выглядае, быццам тут была вечарына аднарогу, і яны ўсе перапілі. Я думаю, што яны не толькі перапілі. Now's the time. Падлячыцца ўсім. That helps. Ага, галову у першую чаргу біць, бо яны літаральна лечацца. Analysis complete. Ёсць. Мы ведаем, што яны слабыя да агня. Their weakness. As an enemy ground. Але вага мы яшчэ слабасцяў не ведаем. Так.
Этот малонки лечится. А завтра мы еще не упомнили. The enemy lost. Нашли слабости. Досвід. И... Давайте вот это полепшение на наступную бойку. Одну физичную атаку на наступную бойку отбиваем. Doing pretty well. Угу. Oh, can we go up those? What? А, тут человек. Блин. Добре, ратуємо чоловіка. Я, блін, уже ожидав, як мага хутчей перебратися на наступний поверх. Аліра. Чоловік, давай, ратуйся хутчей. Yes. Ось заберіть його, коли ласка. Ромару, дякую. Yes. Угу. З чоловіком розібралися. Застався яшчэ один. Галоўна толькі не забыцца, што калі мы яго ратуем, мы можам адразу апынуцца ў самым пачатку. Па жаданню нашаму. Наступным паверсе моцны вораг. Добра. А чалавек дзе? Далёка? Не? Не ведаеш? Пука. Дапамажы нам. Выратуй нас ад гэтага кіслотнага раю. Так, зараз я вас пакіну літаральна на хвілінку. Паназірайце за гэтай дыска аднарогавай штукай. Як адчуванні, вы там яшчэ трымаецеся? Мяне ўгодзіла. Не, мяне трошкі на... Калі сур'ёзна, то ў мяне на вялікім маніторы, ну як невялікім, нармальным, ён 1080, не только вялікі. Трошкі такія дзіўныя адчуванні. Я сябе не вельмі ўстойліва адчуваю. Звычайна такога не бывае. Мяне звычайна не... Куды яна знікла? Окей. Это зараз было дзіўна. Found the stairs. Так, гэта дзверы, а там асабістая цень яшчэ ёсць. That teleporter can take us back to the entrance, but I can keep going. Так, тэлепорт нам таксама не патрэбны зараз. Так вось, звычайна не ўгойдвае, але штосьці напружваецца на гэтым. Keep it together. Такое выпрабаванне даволі. Ну, уже я был бы не... О, яны аблакуюць это ўсё. Я был бы не супраць, калі б гэта было, ну, опцыянальна, то бок я мог гэта не адключыць. Protect you all. Я разумею, што яны вельмі дакладна жадалі перадаць першую частку, о, не першую, гэту арыгінальную частку. Ей, мы атрымалі ўсё мало. У нас просто яна ўся вярталася. Так, а тут давай. Праблему з манай зараз вырашылі, усім я трохі мяне замінала, што прыйдзецца нешта прыдумаць з манай. Your angel senpai knocks one enemy down.
Так. Але калі мана ўжо ўся вярталася, то мы можам рабіць, што жадаем. У нас ніякіх праблем няма. А калі яны б'юць святлом, можа цемра на іх самая эфектыўная. Nice read in this situation. Shall I move to strike? Так, все ж таки прыйдзецца мне пытаецца сканаваць, а тут час займе. Analysis complete. Так, я меў рацыю, гэта ўсё ж такі цемра. Але ж галоўна дачакацца галоўнага героя, калі ён паходзіць, бо Крамару зараз з намі няма ўжо. I've already scanned this one. Looks like it can target a weakness. Вось, зараз цемру скончым. План на наступныя некаторую колькасць хвілін, невядома, што там у нас будзе. Мы спрабуем выратаваць другога чалавека з Артару. Можа быць, пачнем поўню. Можа быць, паглядзім, што па часе будзе. Бо гэта пад пытаннем, гэта вельмі залежыць ад таго, што будзе. Бо у нас папярэдні раз, калі я пажадаў трохі затрымацца, розніца паміж захаваннем аднім і другім была прыкладна ў гадзіну, калі нам далі такую магчымасць. І мне ўжо трэба было бегчы даўно-даўно. Але ж цікава ж, зараза. І няма жадання страчваць свой прагрэс. Гэта было хутка. Добрая бойка. Набрались усяком. All right. Let's be on our way. Мы ўсё яшчэ... мы ведаем, дзе наступны паверх, так? Чалавек на гэтым паверсе няма, хутчэй за ўсё. Куфар. Мой. Вось, можна ісці наступны паверх. Powerful enemy spotted. Okay. Ёсць невялічкая надзея, што гэты рэгіён невялікі. Просто надзея. Гэта нічым не патрымана. Я просто спадзяюся, што яны вельмі доўгі, бо па тыпу, як дагэтуль было прыемна, што ты сядзіш і па тыпу адпачываеш насамрэч. Гэта не тое, каб усё складана. Калі ўжо ўвайшоў у рытм, вось, і можна было тартар прабіваць там, некалькі гадзін і нармальна яшчэ было. Will this work? Але гэта рэзка ускладняе ўсю задачу. In this situation. ISIS. Ці выкарыстоўваць тэургію, ці проста падлячыць наш. Давайте падлечым. Можа быць, яшчэ мае сэнс падглядзець, якія персоны нам патрэбныя для яшчэ нейкіх камбінацый тэургіі для галоўнага героя. Зараз добра, што ў нас ёсць два тыпа, але можа яшчэ што-небудзь добрае мы пропускаем зараз. And now. Так, святло на яго не працуе. Маланка. Зноў жа не тое.
Добре. Темра був наш варіант. Добре. Зараз тоді вже чекаємо лідера і лідером пробиваємо темрою. What to do? Never mind. Де у нас? Яшчэ хто-небудзь на темру ў ідэале? Там бы гэта было вось. Высокая моца темра. Amazing! You're on a roll! This will do the trick. Yes. You dodged it! That's our leader! Використовувати ману. Давайте подлечимся, или что? Так, лепей полечиться. Much obliged. What to do? For something. The antidote! Get ready. У нас усё ж таки даволі высокі ўзровень. Нават ацэньваючы моц зараз бягучых босаў. То, што мы хадзілі ва ўсе манады, якія толькі магчыма, гэтыя дзверы такія чырвоныя, хадзілі ва амаль ва ўсе, якія толькі магчыма, то атрымалася значна лепш. Так, зніжаю атакі ва ўсіх. Давайте. I've learned a new skill. Концентрація. Наступна магічна атака нанесе ў 2 разы больш урона. Давайте. Возьмем себе. Мы амаль дасягнули 200-го паверха. Наколькі высокае гэта месца? Тут павінен быць канец. Але пытанне ў тым, колькі нам патрэбна, каб яго дасягнуць. Yes. До 200 паверха. Мы на 179-м. Окей. Мае сэнс, калі гульня на 200 паверсе і спыніцца. That chest. Хутчэй за ўсё, нам усё роўна не адчыніць апошнія паверхі, пакуль мы не прасунемся наперад. Thank you very Новая зброя. Зброя абутак для Кена. Oh, there's a treasure chest! Дзе ён можа быць? It seems everyone Ворогаў here не... has gone through various hardships. Выглядае так, быццам бы ворагаў проста менш на гэтых паверх. 1 і плюс, я скажу. Oh, there it is. Я нават пропушчу цябе. We found the stairs. By the way, Дзверы манаты ёсць на гэтым паверсе. have Вось I яна. seen that door before? У нас ёсць ман, давайте ў гэты раз пойдзем. Я дагэтуль не хацеў ісці ў дзверы, бо ждаў сэканоміць нашу ману. У нас яшчэ... манады яшчэ на гэтых паверх яшчэ горш. Яны і так трохі плылі прыкалдасным фільтрам. Так, дзе яна можа быць? Вось яна. Let's do this. Let's do this. There's one enemy! And now,
Оу, адлюстровує маланку. Тільки не говори, що ти зараз отруту на усіх накладеш. На усіх наклав. You're poisoned. I have to do this. Здимаємо этой статуси. У нас есть чем статус еще изменять? Либо я на один. Так, я, мне выдается, я уже проверял, але не проверить еще раз, правильно? На конт. Дионис есть. Тут зараз у нас греческий. Зараз я не могу поглядеть его нормально. Ну ось, варіація від персони. Просто ми вчора ні, ми не бачили Діоніса вчора. Ні, його не було, я тільки в першому Хейдесі його бачив. Ну добре, блін, тяжко порівнювати тоді. Так. Блін, я... Нема нічого, чим полячитися. Не полячитися, зняти статус. I'm still trying to. It'll take a little more time. Давайте хотя бы подлечим нашего хлопца. Він рознокольоровий, так. У першій частці Хейдес був Діоніс, але ж я зараз задумався і нечто не пам'ятаю, як він був у другій частці. Мені подається, не було, я ще не бачив його. Тепер він є. Я не впевнений навіть. Блін, я забився. Може він тільки на фізичні атаки розлічений? We need to kill him. In this situation, Давай, протягивай здимати статуси з усіх. Собі давай здими. Kirito-senpai's been poisoned. Can someone fix it? Треба переходити всі у фізичні атаки, тому що мені подається у гэтым приколдес. Так, ми знайшли слабость. Альбо гэта зараз був крит. То нам подойде у любому випадку. Так, это була його слабость. You're poisoned. Keep an eye on your health. Він слабий літерально до любої фізичної атаки. Great work as always, Kirito-senpai. Kirito-senpai's been poisoned. Can someone fix it? I won't lose. You hit a weakness. You hit a weakness. Great work as always, Kirito-senpai. Work. Hold still. You're finished. Great work, Amada-kun. That was right on target. Что? На 2000 полячився? Now's the time. Вось ти паскудник. Так, это будет по складанию, чем я думал. Ну, користаемся его слабостями, пробиваем. Треба, може, ще скіли фізичної використати. Більш активно. Shall I move to strike? Нейро слеш есть. Persona. The enemy. How Неприємно. У його прості слабості, але його може чимось полічитися на всю здоров'я, це капзда. Persona's ready. Колючі пошкодження так само на його не працюють. Ах ти ж холера. Накладає статус так само. Yukari-chan's been poisoned. You have an antidote? That's it. Enemy down. You hit a weakness. In bad shape. You hit a weakness. Блін, Great work as холера. always, Kirito-senpai.
Зараз он опять поднимется, так? Much obliged. Appreciate it. Have to do this. Здимаємо статуси. Витягуємо. You struck a weakness. This will do the trick. Artemisia! You hit a weakness. Great Persona's work as ready. always, Princess Yokai. And now, Капздец. Зараз скорее не поспею, он снова поднимется на 2000 полится. Серьезно? Ну хоть не на 2000, хотя бы на 100. Pull the trigger. Это уже полепшение. I won't lose. Добейте его, коли ласка, а? Ён душный кабзда. Так, две картки. Усе персоны атрымліваюць новыя статы по одной статье. Так, фигня. Персона. Давайте досвід возьмем и может персону новую. Питанию. Нейка изи. Да и, блин, душно просто. Яно не складана, яно душно. Oh, hello. Не люблю, які б'єш ворога, думав, уже амаль забіў, ён узяў і палячыўся на ўсё сваё здароўе. Адна справа, калі гэта фаза і па тыпу прыгожа змяняецца, я не ведаю, як прыклад Dark Souls, Elden Ring і вось гэта і ўсё. І калі гэта сюжэтна мае сэнс. А тут, блин, такі звычайны вораг, і ён бярэ такую рэч робіць. Мне правіцца, такую раздражняючую рэч трэба толькі для босаў дадаваць. Блин, там два куфары наперадзе. Давайте я их перехоплю литерально у тени з-пад носу. Оп. Бо тени зникають, коли збираєш куфар. There's a treasure chest. Йдемо на наступну. all right. Моцно ворог вельми близько, треба тримати свою енергію в порядку. Добре, Is це ми вміємо. treasure? І йдемо одразу на наступний поверх. «183 поверх. По их раздыкам 200 может быть концом вежи. Не факт. Гульня уже подманывала нас с концовками. Поэтому в любой момент может все измениться. Careful. The enemy's nearby. Гляджу час. Хутчэй за ўсё можа не... Мы дакладна не паспяваем споўніць, мне падаецца, з пачаткам яе. Добра, калі людзей выратуем. Ужо няблага будзе. Didn't hurt you, knocked one down. Так, гэтых мы слабасцяў не ведаем. Давай ідём паспрабуем. What's the plan here? I'll show you. О, нет, только не карты, блин. Зараз понеслося. Не? А гэта не скончылася ваша серія? Our leader took one out. Good choice. Зараз може нейкай цемрай. Вось так. Блин.
Холера переблытал. Ну добра. Давайте попробуем маланку на танк. І гэта была яго слабасцю. I'll go with. Ну і на гэта таксама ж тады маланку. Дзеці. Her leader took one out. Складана з гэтым узроўнем. Не падабаецца. Калі баявая яшчэ вакансія мне неяк плюс-мінус нарм, а вось калі мы выходзім у поле і бегаем, мне трошки напружвае. Вяртаем трошки здароўя. Каб прадметамі на гэта не выкарыстоўваць. Бо, я скажу, яшчэ спрашчэнне, скажем так, не спрашчэнне, а рэч, якая значна змяняе дынаміку у параўнанні з пятай персоне, то што тут здароўе можна праз карткі пасля баёўкі атрымліваць здароўе гэтай Here it назад. is. So У гэтай this is персоне where не, it якое здароўе прынёс, такое і прынёс. Яму не хапае прадметаў, твая праблема. Powerful enemy spotted. Бо тут тэарэтычна можна на фізічных атаках усё працягнуць. Таму што фізічныя атакі займаюць здароўе і вы можете выкарыстоўваць ваш ман толькі на лячэнне. У гэтай персоне ўсё эканоміш, асабістасці ў пачатку. У пачатку я памятаю. Я не ведаю чаму, але ў мяне было ўсё значна складаней, чым тут у пятай персоне. Так. Давайте выкарыстаем прадмет на ману нашаму навігатару. Нават некалькі. Яна нам дапаможа сканаваць і яшчэ зараз прабавка нас. Вось, паляпшэнне для нас на гэтую бойку. I've got it. I'll start preparing the analysis. Угу. Толькі дала ворога. Line up. It'll take a little more time. And now, Я не разлічваў, што мне пашанцуе са святлом. Ау, адзін яшчэ нават і адбівае. Добра. Калі вецер. Зноў жа нічога. 500 яшчэ на сам ніскай, дзякуй. Прыгарусь такая атака. That's our leader. For some. Нейкія вельмі ўстойлівыя ад усяго. it have no effect. Light doesn't seem to Нешта be не дапамагае, пакуль што давайте сканаваць. Okay. Агонь на руку. Analysis complete. І тут няма нічога. Keep it together. Агня у нас няма. Ну давайте тады просто подлячуся і буду чакаць лідера. Thank you. Thanks. Яшчэ і трапіў у слабасць. Ні халеры. Here, Так, think I can use самы час выкарыстаць. Нягледзячы на любы эфект, які яна дасць зараз нам, ён будзе патрэбны. Здароўе добрае, падмацоўванне добрае. Мана таксама добра. Падмацоўванне было. Pull the trigger. Так, можа атрута на іх усіх спрацуе. Атрымалася, на іх спрацавала атрута. Ну, давай іх. Угу, мы так хутенька заб'ем. nice one. Калі бы дакладна яны самі сябе заб'юць. Electricity Ты у is нас here. агонь. Keep that in mind. Excellent. Enemy down. І теургія наверх, якая можа пакінуць абодвух ворагаў. The enemy. You're on a roll. Што актывуе нам агульную атаку,
Нам зараз буде значно простіше. Мгм. And now, help us! Call an enemy! That helps. Зараз тупо за отрути, яку ми наклали, нам зараз вельми простенько буде. Плюп. Well done, Это больше урона, чем мы можем им нанести, бо они настолько обороняются от усього, а тут пробиває їх більше за все. Нават теорії не вельми уражливі. Time to hit me. Kirito-senpai, that was a beautiful dance! There's only one left. One enemy eliminated. That's a win for the Добре. team. Good job, everyone. Okay. Yeah. Ooh, maybe there's some. Давай, что-нибудь приємне, крий ласка. О, зброя до крамару. Чи могу я зараз обтонуть? Так, могу. Неблаго так, мацней. Вероятность крита вельми высокая. А, вот это. Я нават не упэўнены. Гэта типа возьмем нават. Ну что, будет человек, якого можна вартувати? Да двери халяра з ними. Человек. A rare enemy. It'd be great if we can defeat it. Редкий ворог. Help us! Call an enemy! It didn't work. Блокує? Що? It doesn't seem to be effective. Нечекано. I have to Давно use не it. було такого. Блокує гета, хоче за все, що у тебе буде? А що є за нове, Масі? Одного ворога. О! Нова теургія. Теургія, яку ми ще не бачили. Треба поспробувати. You're defenseless now. Checkmate. One enemy defeated. Окей. Going, Kirito-senpai. Two in a row. All enemies We've won. defeated. Good work out there. Okay, let's keep on exploring. Ага, только один шаг у меня выбора нема. Let's the enemy looks tough. It's my turn. Bring down on them. The strong one. Be on your guard. Так, что я могу, что я могу, что я могу? Вертаем трошечки себе усім здоров'ям. Thank you. Thank goodness. This will do the trick. Угу. І шукаємо слабості, як звичайно, так? Ні, нічого ми не відомо про це. Have an enemy to stand with. Artemisia.
покончить з ноги, мне придется он помре раней. Ау! Добра. Ты им не пожартуешь. Давайте решимся. Much obliged. Да ты задёбал? How to do this? Где там поднять? Ось. I owe you for that. What's the plan here? I'll hit Ну давай поспробуем ось этом Нейро Слэш. Верагоднасць на клас статус яшчэ пасля гэтага. Не спрацавала са статусам. Strong one. Be on your І маны у нас няма у фулкі. Мы уже даволі доўга у этом самом у тартары. О! Нарэшце, слабасць. Нам придется, мне пытается уже весь наш шпинат кидать у фулку, бо нам по краху становится все складаней. І скан нам вельмі патрэбна становіцца. А чалавека ўсё яшчэ не бачна, якога трэба ратаваць. This will do the trick. Калі гэта апошні рэгіён тартару, то ён павінен па прыкідках ён і будзе дзесьці скончыцца пасля 200-го паверха, не на 200-м паверсе. Звычайна рэгіёны трохі больш. Трохі так, яны звычайна трохі больш, чым 20 паверхаў. Але гэта ж усё ж такі, калі гэта апошні рэгіён, то ну нам сказана было, набудзьце апошні дакумент. Вось. Можа гульня зноў нас падманвае. Дзверы манат адчыняць не будзем, калі раз з імі. I bet we'll find something good. Бо гэта затрымка яшчэ адна, і ў нас па часу ўсё менш і менш часу застаецца. Hey there. Okay. Так, Юкаря, полечи, калі ласка, то у нас літаральна мёртвая паці. Дзякуй. Яна не даследавала увесь паверх. Ну што, ну просто на пробег тады. Забіваем на цені, бо мы страчваем занадта шмат ресурсаў на гэтыя бойкі. Those eyes aren't going to shoot laser beams or anything, are they? I kind of want to see that. I trust you're not tired. 187 паверх. Мы ўсё яшчэ не бачым, дзе тут чалавек можа быць. It's a treasure chest. Ведаеце, мне падаецца, я трошкі прызвычаюся не заўважаць гэтых патэрнаў, якія на нас вырываюць. There's a shadow. На The Invincible яшчэ 1000. Ідэя прасунуць The Invincible на сённяшнюю пятніцу таксама? Яшчэ адзін босс, міні-босс. No, not that. Так. Нехто моцны на наступных паверхах. Добра. Дзіўна, але добра. 188. Далеко мы забрались. Так, танк. Не, нормально, мне падаецца, з нашим стапом мы его нормально проб'ем. Не, мы не готовыя. Мы не готовыя, тому что у нас не хапае маны у навігатора. Блин, я не думал, что буду скармливать все навигатору.
Шпінат, будь ласка, фулка. Нам спотребується допомога. О, не телепорт. Не, по выгляду не скажешь, что это конец уже. Вежи. Ось давайте каб прыкінуць. Папярэдні рэгіён займаў прыкладна са 124 паверха да 171. То бок 50 паверхаў амаль. Ось. 50 паверхаў. Мы зараз у першых, ну вось, 20 там 30. 200 паверхам усё не павінна скончыцца. Хутчэй за ўсё будзе дзесь 200 колькі-небудзь. Пачакайце-ка, а колькі картак у мажорнай арканы у гэтым у картах Таро? Мне падаецца нешта 24, 26, нешта такое. And now, just watch. Просто можа гэта звязаныя лічбы будуць. I'm still setting up. What next? It'll take a little more time. It didn't work? Блакуе, мне падабаецца. А, ён не адзін яшчэ. Я нешта не заўважыў гэтыя вочки. I'm ready. Тады так і па ўсім. Знижаюць нашу оборону. Трэба прасканаваць. Ёсць магчымасць, ёсць. Шукаем. Няма слабасцяў. Should I stand on this? У гэтых. Ёсць звычайныя атакі фізічныя, слэш. Zone is ready. На жаль, у яго якраз такіх няма. Святло. This one. Яны да яго, яны могуць яго прабіваць, гэта у гэтага рэзіст. Keep it together. Маланкі. Не мае сэнсу. Давайте можам баф нейкі накладзем. Help us. Call an enemy. Everything's Ні, халеры, за одну атаку вынесли одразу персонажа. have to do this. Вы ачмурили? I won't lose. Добра, што мне мана хапае яшчэ. I owe you for that. Можа, ўсё будзе не так проста, як я разлічваў. Your defense I'll stand. hit them where it Keep an hurts. eye on your health. I'll show you. Super Song has attacked knocked out 2 enemies. Ці магу я нешта зрабіць? It's your turn. Got it. What to do? Давайте-ка. Табе ёсць нейкая персона на моцныя фізічныя атакі? Нейра слэш. Гэта 56 ўзровень, 59 ўзровень. Я гляджу на ўзроўні персон зараз 57. Атрымліваецца, гэта і ёсць. Нормально, падыдзе. Працягваем біць. Трэба пазбавіцца ад гэтых галоў, калі ёсць магчымасць. You hit a weakness. What to do? Працягваем. Трэба знішчыць як мага хутчэй. Бо мы не можам танку ў слабасць ударыць, бо ў яго няма слабасці. Will this work? Хоць так будзем прабіваць. That hurts. Appreciate it. Can't go down just yet. Are you okay? Так, і теоргій. Ага, наступна магічная атака. Ва ўсіх. Тут бы кармару. Зараз бы спотребіўся. Over here. Watch this. Bullseye. Ого, ён яшчэ крыты падняў яму. Shall I Ці move мне to ёсць strike? зняць
Не буде такого. Атаковали. Продаем атаку, как подлечить. Бо будешь когда померти. Can you heal up? Much obliged. Take this. Your defense is low. І загаловно, коли нам зараз пошансує, ми прокинемо усіх ворогів. Ось этой атакой. Де можна буде агульно нанести, і ми можемо теоретично, хоч заб'ємо гэтай голови. А, навіть голову з этой атаки забили. Цудовно, і танк упав. Вельми удало. Your defense is low. Yukari-chan, what's wrong? Your defense Давайте, добили. Battle well fought. Все душнее и душнее вороги становятся. Угу. Неплохо. Alright, a new move. За таке забойство усіх ворогаў. Мне ніколі не падабаліся гэтыя магчымасці. Я проігнорую яе. Уранілі танк. Ёсць магчымасці, ну, я зараз про тое, што перакаментаваў. Ёсць магчымасці, якія дазваляюць з некаторай верагоднасцю адразу забіць ворага. Яны добра працуюць асабістасці, калі ў ворага да гэтага элемента слабасць. Якая є праблема, што калі ты не трапляеш гэтым скілом, то ты не ведаеш, вораг да яго слабы ці не слабы, то бок тебе патрэбна спачатку даведацца, для чаго вораг слабы, а потым паспрабаваць гэта, і гэта яшчэ можа не спрацаваць. Я звычайна абіраю проста урон, ну, проста каб ён быў. That's great. Вось, і таму гэтыя магчымасці мне нічым не дапамагаюць у маёй ідэі. That chest. Але гэта можа, калі правильно выкарыстоўваць, можа гэта бы паскорыла забойства ворагаў, асабісце самых стандартовых. О, ну, новый лук. Что там даём? Моё уже 2 лука сёння упало. Ну, 225 папярэдні быў. І адразу 260. Магічны лук. Нейкай сырце. Гэта нейкая старажытная ведьма. Цікава. Сырке. Не ведаю, як нават чытаецца. Моцныя ворагі. Дзе людзей ратаваць? Юкары, ты не дапамагаеш. Навігатар яшчэ называецца. This world is the pic. Я просто ўжо ігнарую тені, бо іх доўга забіваць. Дзве ремонант на гэтым паверсе ёсць, але халяра з імі таксама. Keep your eyes peeled. О, яшчэ і моцны вораг. Я спадзяюся, што ён да нас не дагоніць зараз. Бо гэта можа вельмі для нас дрэнна скончыцца. I bet Добра. Не догнал. 190 поверх. Переходим на 191. great. Мне подается, уже придется нават не человека ратовать, а просто выходить. Валера. This should be a good test of your strength. My persona's ready. Don't get careless. До чого ён слабы? А, мы не ведаем. Добрый початок. I'll go with.
to be Shall I move to effective. strike? It have no effect. Заблоковали все. Wind isn't good on this А. one. You'll have to try something else. Now's the time. Так, і у його отримується. Є ресіст на фізичні атаки, Again right now. і я так розумію, усе блокує все магічне увогуле. I don't have an enemy to scan right Давайте отруту поспробуємо. Завсёди працюємо. Ні, не завсёди працюємо. I'll end this. Попробуем физичными атаками забить вот эту тень особистую в центре. Her leader took one out. Трималася. Добре. That's a win for the team. Good job, everyone. We did it! Остатних теней просто Seems like оббегаем. This place gets even more bizarre the higher we go. Right. Look at. Добре. Oh, can we go up those? 182 отрымліваецца паверх. І зараз ось асабістая двермана. Не, 192. Альбо не асабістая, не. Не. Звычайна. Дзе, блин, чалавек? During winter? Hey, doesn't that... Я ў дзверы не пайду для разгіме. Я ўжо такі, блин, мы сустрэлі чалавека, можа другі адразу дзесьці тут паблізу будзе. Не, гульня такая, мы яго запихнем халера ведае куды. На 200 паверх, там будзе шукаць. Shadow. What will you do? There's a powerful enemy ahead. Think twice before engaging. Ты ласка, ворог, не доганяй. There's our way up. Ага, яшчэ і босс. Яшчэ адзін. Ахоўнікі паверха. Гэта самае, памежны паверх находзіцца на 5 паверхаў вышэй. І вось яна ўпершыню пачула чалавека вышэй над намі. Кого трэба выратаваць. Мы можам зараз прайсці бойку, у прынцыпе. Давайте гэтага босса яшчэ пераможам. Ну, як босса, міні-босса. Where are you? Ці... у яе мана ўвогуле няма. Складана. Я бы, можа, тады каманду... Не, каманда яшчэ ў добрым стане. Юкары толькі на нізкім узроўні мана, і тое плюс-мінус яшчэ. Яна можа змагацца, і ўсё ж такі яна зараз амаль абавязковая у некаторым сэнсе. Давайте закаваюся. І на гэтым буду скончваць, бо зараз босс яшчэ невядома, наколькі ён складаны. Так, будем зараз глядзець. Хто у нас чым займаецца? Не паспелі мы да поўні дабрацца, мы нават з гэтага самага не выбраліся стартару. Ён расцягваецца ў часе ўсё больш і больш. Каб вы разумелі, мы пачыналі з таго, што тартар займаў літаральна трохі менш за гадзіну рэальную. Ну, гэта цёмная гадзіна, мы ў цёмную гадзіну сядзім гадзіну ў тартары. Атрымліваецца, што гэта зараз ужо цёмнае трохгадзінне, там 3-4 гадзіны на тартар на адзін заход. Ён ўсё больш і больш расцягваецца ў часе. Гэта не вельмі добра. Так. Тым больш, што гэта не самая лепшая частка гульні, на мой погляд. Так, у нас зараз, от чым займаецца, я нікога не бачу. Як так? На Ютубе, можа? На Ютубе. Анікаматон зараз гуляе ў Starship Troopers, і я больш нікога не бачу. Давайте я спасылачку пакіну. Так, павінна быць нормально. Проверить, есть правильная спосылка.
Угу, есть. Расстреливая пауков, жуков. Я вам желаю доброго вечера. У нас завтра The Long Dark, і у мяне ўсё больше і больше адчування, што мы скончым The Long Dark. Усе 4 эпізоды хутчэй, чым мы скончым Персону. Паглядзім. У нас апошні эпізод з тых, што зараз выйшаў у The Long Dark, і мы дзесьці ўжо набліжаемся да яго канца, мне так падаецца. Вось, калі мы яго заўтра пройдзем, то будзем вырашаць, што будзем стрыміць далей, бо я яшчэ не вырашыў до конца. Я думаў неяк перабалансаваць яшчэ стрымы, каб трошки змяніць тэмп і расклад, па сэнсе ў тое, што будзем у той же самы час, просто што нешта іншае, можа не адзін праз адзін па гульням, а неяк па-іншаму, можа менш персонам, больш чагосьці яшчэ. Паглядзім яшчэ. Добра. Так, спасылачка ў чат. Гэта Анікаматон. Ён там зараз я не гуляў у Starship Troopers Termination. Нейкая сучасная выглядае нават. Дзіўна. Незнаёмы з ёю. Добра. Добрага вам вечара. Я зараз кончу стрым, дам вам хвілінку дзве, каб перайсці па спасылцы. Ну, нават менш, не хвілінку дзве, можа. Зараз кончу. Можа нешта, думаю, зараз можаш нешта я распавесці забыўся. Хто у нас па лідарах? Давайте паглядзім увогуле, што у нас там адбываецца. У мяне зараз праматваецца яшчэ, пакуль я не бачу лідара. У мяне зараз канец самай. Мета Ігорый, на жаль, зноў жа не прыйшоў. У мяне было, што падзяліцца меркаваннем наконт Abiotic Factor. Я паглядзеў, што за гульня кааператыўная, па якой мы размаўлялі крышачку раней. Ось, думаў абмеркаваць. Так, зараз спіс у мяне прасоўваецца ўверх. Амаль выпаў з першай. На ўсё яшчэ, наколькі памятаю, там Гаррі Поттер на першым месцы. На другім месцы у нас цікава, дзе The Invincible. Мне падаецца, ён уже ў салідным такім месцы знаходзіцца. Silent Skies яшчэ на сотенку. Дзякуй. Давай спіс, вылазь. Так, ось он, Гаррі Поттер. На першым месцы у нас PS1 ўжо падрыхтавана з ім усё ў парадку. Я гатоў яго стрыміць любы момант. Among the Sleep не падрыхтавана, але лёгка падрыхтую. Думаю, не праблема будзе. Silent Skies. Вось ён, Silent Skies на трэцім месцы. Пакрыху выбіваецца ў лідары. Void Bastards па-за ім, літаральна амаль нічога, на 500 поінтаў. Йока-Лейле таксама трымае цэны разам усе ў траіх. Далей ідзе The Forest, Firewatch, яны таксама разам на 11 тысячах знаходзяцца. The Invincible, нягледзячы на тое, што у нас ужо было 2 стрымы, ён набраў ужо за першыя літаральна вось пачатак 7600, што да халеры. Вось. Паглядзім, можа атрымаецца яшчэ пабіць рэкорд ізноў і на трэці тыдзень яго зноў пастрыміць. Вось. Добра. Жадаю вам добрага вечара і зараз буду выключаць.